Улічваючы нестабільную эпідэміялагічную сітуацыю і клопат пра здароўе наведвальнікаў, у Брэсцкім палацы водных відаў спорту распрацаваны адмысловы план па прадухіленні распаўсюджвання інфекцыйных захворванняў. На сённяшні дзень абмежавана наведванне для самых маленькіх аматараў, не дзейнічаюць і пэўныя групы для дарослых, якія спасцягаюць азы плавання. Колькасць наведвальнікаў значна скарацілася. З аднаго боку, гэта характэрна для гэтага перыяду году. З іншага, немала грамадзян зараз пазбягаюць лёдных месцаў. Для тых наведвальнікаў, што прыходзяць у басейн дзеля вольнага плавання, і для саміх спартсменаў праводзіцца шэраг мер па санітарнай гігіенічнай бяспецы. Измеряется температура у посетителей, у спортсменов, усилен клининговый режим, то есть увеличено количество уборок всех помещений с использованием дезинфицирующих средств, ведется проветривание, разводятся потоки посетителей и спортсменов. То есть все меры, которые нам рекомендовано Министерством здравоохранения, санитарно-эпидемиологической службой, все соблюдаются. З тэмпературай сапраўды ў басейн не пусцяць. 37 градусаў важкая прычына, з-за якой ад плавання прыйдзецца адмовіцца. Праз гэты пост праходзяць не толькі наведвальнікі, але найперш супрацоўнікі і спартсмены. Акрамя кантролю тэмпературы, медыцынскім супрацоўнікам на ўваходзе ёсць, як і па ўсёй тэрыторыі цэнтра, неабходныя сродкі для санітарнай апрацоўкі рук. Персанал, які кантактуе з наведвальнікамі, забяспечаны сродкамі індывідуальнай абароны. У басейне чыста заўсёды, але зараз уборка памяшканняў справа асаблівай адказнасці. Сегодняшний день нашим уборщицам тоже добавилось работы. Уборка проводится теперь уже 3 раза в день, причем 1 раз обязательно с использованием дезинфицирующего средства, и это идет по максимальному вируцидному режиму. Плюс они должны у нас еще на сегодняшний день по максимуму проверять, ходить, протирать все поручни, поверхности, обязательно ручки, и это тоже делается не меньше 3 раз в день. Наведванне басейна ў час эпідэміялагічнай нестабільнасці справа асабістая. Кожны абірае сам, улічваючы суадносіны, шкоды і карысці. Нехта сапраўды пазбягае лёдных месцаў, а нехта аддае перавагу умацаванню імунітэту праз фізічныя практыкаванні. Температуру меряют постоянно, я прихожу и постоянно меряю температуру. В основном, как обычно, чисто, аккуратно, санитария. Посещая бассейн, иммунитет однозначно повышается. Здесь, тем более, когда принимаешь душ, можно принимать контрастный душ. То есть чередовать холодная и горячая вода, это значительно повышает иммунитет. Унесла пандэмія некаторыя карэктывы і ў трэніровачны працэс. Пакуль часова спынена правядзенне спаборніцтваў. Заняткі спартсменаў працягваюцца. Але некаторыя бацькі маюць права напісаць заяву, паводле якой просяць вызваліць часова дзіця ад трэніровак. У гэтым выпадку, калі сітуацыя стабілізуецца, юны спартсмен бесперашкодна зможа вярнуцца да трэніровачнага працэсу. Як заўважылі трэнеры, сярод старэйшых груп працэнт наведвання зараз складае прыблізна 90-95%. Сярод малодшых каля 80. Плыне спортсменаў зараз по магчымасці размяжоўваюць. Пытаемся соблюдать некое дистанцирование и в душевых, и в коридорах, и в бассейнах, и в спортивных залах. Везде расставлены дезинфекторы, можно обрабатывать руки без проблем в любом месте. И на стойках, и в спортивных залах. И усилена санитарная обработка и спортивных залов, и тренажеров. Трэніровачны працэс тут падкрэсліваюць у тым ліку і з выкананнем усіх неабходных санітарных мер вядзецца амаль у звычайным рэжыме. Неабходнае абмежаванне як для спартсменаў, так і для наведвальнікаў са стабілізацыяй эпідэміялагічнай сітуацыі будуць зняты. Вераніка Якавец, Роман Філюсіч, тэлерадыёкампанія «Брэст».